беларуская мова як знак таго, хто я, мне не трэба было нікому тлумачыць, абсалютная большасць зразумела. Калі лысы дзядзька прыходзіць і чытае фізіку па-беларуску, значыць, гэта не проста фізіка. І гэты дзядзька, што ж гэта за дзядзька такі? Мне не трэба было тлумачыць, яно толькі з гэтага вынікала. І я вырашыў, што вось мая прысутнасць ва ўніверсітэце ў якасці выкладчыка і мая магчымасць выкладаць для студэнтаў гэта важней, чым мой актыўны ўдзел у палітычнай дзейнасці, таму я не стаў пасля 2006 года так актыўнічаць, трошкі пазней нават у меня такая нефармальная, непісаная дамова у той час кіраўніцтва універсітэта, што я там асабліва не высоўваюся і тады маю магчымасць працаваць. Ну, зрэшты, так было аж да жніўня 2020 года. Пасля 9 жніўня немагчыма было ўжо ніякія недамоўленасці падтрымліваць, таму што сітуацыя радыкальна змянілася. І пасля гэтых жахаў 9, 10, 11, 12 жніўня у майго калегі ўзнікла ідэя, што ўсё ж такі трэба неяк рэагаваць. Я папрасіў час, таму што я разумеў, што як толькі я асабіста прымаю рашэнне і вступаю в фазу адкрытую выказвання свайго меркавання, значыць, все з гэтага моманту мяняецца. На наступны дзень я сказаў, так, мы гэта робім. Кіраўніцтва універсітэта лічыць, што мой стыль камунікацыі са студэнтамі і моя метода, якой я карыстаюся і пра гэта вядома даўно, што яна недапушчальная. Размова ідзе пра безбар'ерную камунікацыю. Гэта азначае, што у мяне няма там стаяць па струнцы. Значит, на маіх занятках можна ў любы час без папярэджання выходзіць, можна ў любы час заходзіць, таму што асноўна гэта тое, што адбываецца падчас занятку, а не нейкія там тэхнічныя дробязі. А яшчэ у мяне дрэнная памяць на імёны, таму я на першым занятку фатаграфую ўсіх. І праз 2 тыдні я кожнага студэнта ведаю па імёнах. У сувязі з гэтым у мяне шмат нефармальных стасункаў са студэнтамі. Такім чынам, і я сам вельмі іранічная і самая іранічная асоба, магу там сказаць, вось гэты лысы ў акулярах, і, натуральна, я лічу, што ў такой ступені самаіронія дазваляе, мне сябе часткова раззброіць, і студэнты ў гэтым сэнсе таксама адчуюць маю трошку раззброенасць і чарговы раз падкрэсліваю вось гэты элемент безбар'ернай камунікацыі. З суботы мне паведамілі мінулай, што мне забаронены ўваход ва ўніверсітэт. Апошняй кропляй, я так разумею, вось у гэтай апошняй фазе, так назовём, гэта прыход рэктара на факультэт да нас. Так сталася, што мы сидзелі насупраць метра 2 адзін ад аднаго. У прынцыпе, гэтая сустрэча была запланавана ў кантэксце пачатку навучальнага года, рознага характару пытанні, звязаныя з навучальным працэсам, з выхаваўчым працэсам. Але ў нейкі момант зноў стала пра тэлеграм-каналы. Што вы чытаеце? Трэба ж думаць, а вы проста рэагуеце на тое, што ў гэтых інфармацыях, на гэтых тэлеграм-каналах, якая інфармацыя. І я кажу, дазвольце мне выказацца. І мне не далі слова. Зусім. Я нават рэктару сказаў, чаму вы мне хаміце, таму што вы не даеце мне нават слова сказаць.
Она сказала, что вы будете митинговать, Валентин Федорович, на площади Ленина. Ну, я собрал свои речи и демонстративно сошел с встречи. Ну, ось это такая самая апошняя передгісторія. А оно далей вот, вымовы, не протяг контракту. Пойми, что ты центр своей вселенной. И никогда не совершай резких движений, ибо причиняешь ты боль только себе, которую не заслуживаешь. Но это приблизно то, что я и говорил. И пишет: спасибо вам за веру в меня. Спасибо, что дали толчок к самопознанию. Вы прекрасный человек и превосходный преподаватель. А ректорат с этим не погодится. И это она отличилась. І вона у апошні тиждень, коли були мої занятки, вона приходила, будучи одліченою, на занятки. Я вельми вдячний вам за ваші лекції, зустрічі, такі як поход за кавою і розмови у машині. Я вдячний, це наконт неформальних відносин, які у мене вельми широко зі студентами. Я вдячний судьбі, ну нічого страшного, хай буде і судьбі, він старався. Він перейшов на білоруську мову з-за мене, ну він так сказав. Про гэта дакладна рана яшчэ думаць, таму што ў сітуацыі існай пры любым раскладзе я па розных прычынах не проста не магу я і не хачу быць часткай вось уже ў сітуацыі, которая склалася, часткай універсітэцкай фармальнай супольнасці. Я застаюся універсітэцкай супольнасцю, студент, выпускник, супрацоўнік універсітэта, значит, былых не бывае, так што я частка, але у фармаце такім, як існуе сёння, я не ўяўляю сабе. А як будзе далей, паглядзім.